Вітаю, я Наста, а ты слухаеш Белліт, падкаст пра кнігі і каля кніжныя тэмы. І вы ні за што ў жыцці проста не адгадаеце, які выпуск я вам прынесла ў канцы красавіка. Хаця не, адгадаеце, таму што вы ўжо прачыталі назву гэтага 144 выпуска падкаста і таму ведаеце, што ў канцы красавіка я вырашыла Нарэшце, гэта вялікімі літарамі можна напісаць капслокам. Нарэшце я прынесла вам выпуск пра найлепшыя кнігі другога паўгоддзя мінулага года. Таму што пра найлепшыя кнігі першага паўгоддзя я расказала даволі аператыўна, але вось з другім паўгоддзям нешта не задалося. Таму я, успомніўшы легендарную фразу з майго ж падкаста «Найлепшы момант цяпер», вырашыла, што сапраўды, чаму б і не, чаму б усё ж такі не запісаць гэта ў канцы красавіка. Якая розніца? Кніжкі ўсё роўна цудоўныя пра гэтыя кнігі, мне хочацца вам расказаць, вельмі хочацца іх параіць, і чаму б не зрабіць гэта цяпер. Калі вы не слухалі папярэдні выпуск з вынікамі першага паўгоддзя, то я вас адсылаю ў 126 выпуск. Там вы зможаце пачуць, якія кнігі для мяне былі найлепшымі, найгоршымі, з найлепшымі вокладкамі ці з найгоршымі вокладкамі. Карацей, у розных іпастасях я разглядаю кнігі як арт-аб'ект, як змест, як цікавую кнігу, як нецікавую, як сумную, змястоўную, то бок розныя катэгорыі, на якія я разбіваю кнігі, як найлепшыя, так і найгоршыя. Вось у 126 выпуску ўсё расказала пра тое, як прайшла мая першая палова 24 года, ну а сёння раскажу вам, як прайшла палова другая. І тут таксама сустрэнецца мноства цікавых кніг, цікавых як у добрым сэнсе, так і ў негатыўным сэнсе. І нагадаю, што такім чынам я адмовілася ад папярэдніх вынікаў года ў такім фармаце, як яны былі раней, бо ўсе папярэднія гады існавання падкаста я адразу пасля Новага года, ці не адразу, а трошкі пазней, рабіла такое глобальнае падсумаванне. Я маштабна падводзіла вынікі, рыхтавала для вас па 10 найлепшых кніг у 4 катэгорыях. Гэта найлепшая мастацкая, найлепшая нон-фікшн, найлепшая дзіцячая і беларуская кнігі. Але летась вось я пачала падвядзенне вынікаў пасля першага паўгоддзя ў такім фармаце, і мне б хацелася гэта працягваць, таму што такі фармат мне спадабаўся. І таму другую палову майго кніжнага 24 года я апісваю вам такім жа чынам. Я маю колькі рубрык, у якіх буду вызначаць найлепшую, найгоршую кнігу. Пра нейкія раскажу больш падрабязна, калі гэта тыя кнігі, на якіх сапраўды варта спыніцца, а пра некаторыя раскажу менш, таму што гэта кнігі, якія хутчэй за ўсё трапілі ў спіс найгоршых. Таму рыхтуйцеся, у новым 144 выпуску падкаста Белліт вас чакаюць мінімум 20 кніг. І пачынаем з самага глобальнага пытання. Вырашыла з гэтага пачаць. Трэба было пастарацца вызначыць найлепшую і найгоршую кнігу паўгоддзя. І, дарэчы, з найгоршай усё было даволі проста. Таму я пачну менавіта з яе. Калі я дастала гэты спіс пытанняў, паводле якога рыхтавалася да першага выпуска, і калі я прачытала першы пункт, то найгоршая кніга ў мяне аўтаматычна проста высветлілася ў галаве. Засвяцілася яркімі літаркамі, бо гэтую кнігу акурат не так даўно я чытала, плюс мы яе з Сярожам абмяркоўвалі ў асобным выпуску падкаста, то бок цэлы выпуск нумар 137, амаль на 1,5 гадзіны, калі я не памыляюся, мы прысвяцілі кнізе, якая ў выніку трапіла ў мяне ў спіс найгоршых. Ці варта гэта было таго, я не ведаю, але мне здаецца, што тады гэта быў адзін з нямногіх выпускаў, які быў прысвечаны кнізе, якая, ну, прынамсі, мне не спадабалася. Сярожа яшчэ неяк там спрабаваў яе апраўдаць, але гэта былі марныя намаганні, як мне падаецца, таму што 99% слухачоў, калі не 100%, прынамсі тыя, хто пісаў пасля таго, як паслухаў падкаст, ці перад тым, як паслухаў падкаст, але ўжо прачытаў кнігу, і ўсе пісалі, ну, прыкладна аднолькавае ўражанне таго, што гэтая кніга таксама была для іх або добрым сродкам на сон, або адной з найбольш нудных, нецікавых, незахапляльных кніг, якія яны чыталі за апошні час. То бок тут мы прыкладна ўсе сышліся ў меркаваннях, і гэта пераклад кнігі славацкага пісьменніка Станіслава Ракуса «Нататкі ў плыні часу». Кніга, якая выйшла ў выдавецтве «Тэхналогія», і я не хачу тут яшчэ раз успамінаць, як мяне злаваў гэты твор,
сваім стылем, вось гэтым метадам пісьма, які абраў аўтар. Таму калі вы хочаце паслухаць, чаму менавіта я не раю чытаць гэтую кнігу, і калі вы хочаце паслухаць, як Сярожа спрабуе яе апраўдаць, то запрашаю вас паслухаць чарговую сходку КК Аня Гош у 137 выпуску. І таксама мне здаецца, што калі б вось у гэтым выпуску была намінацыя кніга, якая мяне найбольш раззлавала, то прыходы славацкага настаўніка цалкам верагодна маглі б трапіць яшчэ і ў гэтую намінацыю. Ну а калі звяртацца да найлепшай кнігі гэтага паўгоддзя, то пра гэтую кнігу я вам ужо даволі падрабязна расказвала. Гэта нон-фікшн Эдит Эгер, кніга, якая называецца «The Choice». Выбар. Гэта кніга жанчыны, якая дзяўчынкай перажыла канцлагер і ў сталым узросце знайшла ў сабе сілы перамагчы гэтую траўму, якую доўгія гады спрабавала пахаваць у сабе, таму што яна спадзявалася, што калі гэта хаваць, то яно неяк там знікне, кудысьці глыбока апусціцца, пройдзе само сабой і гэтак далей. І ў выніку яна ўсё ж такі знайшла сілы гэта дастаць сябе, перамагчы гэта, ну і таксама вывучыцца на псіхолага, каб потым дапамагаць іншым. Таму, калі вам патрэбны напамін, што нават самыя цяжкія моманты ў жыцці гэта не прысуд, а магчымасць выбару, то Эдит Эгер вам гэта дакажа. Падрабязная расповед пра кнігу шукайце ў 130 выпуску. І мне падабаецца, што гэты выпуск такі імправізацыйны. Я спецыяльна не рыхтавала тэксты пра кнігі, як я гэта раблю да выпуску, калі проста расказваю вам пра апошняе прачытанае. Таму што тут мне было цікава, калі я стаўлю кнігу ў рубрыку, што яна найгоршая ў чымсьці ці найлепшая ў чымсьці, ці змагу я добра і падрабязна апісаць, чаму менавіта мяне яна абурыла, ці парадавала, павесяліла, ці наадварот прымусіла сумаваць, то бок наколькі яркія мае ўражанні, што яшчэ больш пацвердзіць, што сапраўды гэтыя кнігі вартыя гэтых эмоцый, калі я ўсё яшчэ магу ўспомніць, што там адбывалася і што канкрэтна мяне ў кнізе раззлавала ці наадварот парадавала. Ну і наступным пунктам мы пагаворым пра найлепшы і найгоршы нон-фікшн, і хоць у папярэднім пункце акурат адзін быў, кніга «The Choice» гэта акурат нон-фікшн, але гэта мой падкаст, таму магу сабе дазволіць яшчэ асобна рубрыку з нон-фікшнам зрабіць. І тут таксама пераможцы гэтай намінацыі вызначыліся даволі проста, і найлепшы нон-фікшн другога паўгоддзя, і наогул найлепшая беларуская кніга, якую я прачытала летась, гэта твор, які, мне здаецца, дагэтуль хрыміць у беларускай кніжнай прасторы, і гэта кніга Валянціна Акудовіча «Трэба ўявіць Сізіфа шчаслівым». Гэта сёлетні пераможца прэміі Гідройце. Таксама вы можете паслухаць асобны выпуск, прысвечаны усім шорт-лістарам прэміі Гідройце. Там я даволі падрабязна расказвала пра гэтую кнігу. Тут толькі хачу яшчэ коратка сказаць пра тое, што гэта сапраўды вельмі важны твор як дакумент, як помнік эпохі, як вялікае гістарычнае палотнішча, хоць я зараз вельмі пафаснымі словамі апісваю гэтую кнігу, але разам з тым гэта неверагодна лёгкая, светлая і прыгожая кніга пра тое, як развіваўся беларускі культурны, літаратурны, філасофскі рух у 80-е, 90-е гады, калі гэта ўсё адбывалася на нейкай такой хвалі, на ўздыме. Чытаць пра гэтыя часы адначасова вельмі прыемна, але разам з тым вельмі няпроста, калі ты чытаеш іх з цяперашняга моманту. І асоба Валянціна Акудовіча вельмі важная, вельмі значная для беларускай культуры і была тады і з'яўляецца цяпер, і вось прэмія Гідройце як чарговае пацверджанне гэтаму. Таму гэта тая кніга, якую, як мне падаецца, варта прачытаць кожнаму адукаванаму чалавеку, які у наш час цяпер функцыянуе ў гэтай культурнай прасторы, ў гэтай літаратурнай прасторы і хоча разумець, як гэта ўсё развівалася, якімі шляхамі, якія людзі стваралі гэты працэс. Таму што гэта кніга не толькі пра культуру, пра літаратуру, пра філасофію. Мне здаецца, што ў першую чаргу гэта кніга пра людзей, таму што культурныя працэсы, літаратурныя, філасофскія, яны не адбываюцца самі па сабе. Павінны быць людзі, якія дапамагаюць гэтым працэсам адбывацца і рухаць іх наперад. І таму людзі — гэта вельмі важны складнік гэтай кнігі, і Валянцін Акудовіч умее пісаць пра людзей і апісваць людзей так, каб ты разумеў значнасць, маштаб гэтай асобы. Таму сказала, што не буду шмат расказваць пра гэтую кнігу, бо быў асобны падкаст, але не стрымалася, але сапраўды трэба ўявіць Сізіфа шчаслівым. Гэта тая кніга, якую я магу рэкамендаваць, амаль што ўсім, хто слухае мой падкаст, бо раз вы яго слухаеце, вы хутчэй за ўсё нейкім чынам належыце да беларускай культуры
ці як стваральнік, ну і магчыма як успрымальнік гэтага спажывец гэтага контенту, хутчэй за ўсё ў большай ступені. Таму кніга будзе важнай таксама, я спадзяюся, і для вас. А перад тым, як гаварыць пра найгоршы нон-фікшн мінулага года, другога паўгоддзя, я скажу, што мне вельмі часам карціць перад тым, як я пачну чытаць кнігу, зазірнуць на Goodreads і паглядзець, які ў яе рэйтынг. Гэта такая мая слабасць. Я разумею, што некаторым людзям гэта толькі перашкаджае, бо калі вы, напрыклад, узялі нейкую кнігу, яшчэ не пачалі яе чытаць, але ўжо ведаеце, што, напрыклад, там 4,54 у яе рэйтынг на Goodreads з 5. Гэта вельмі высокая адзнака, і як быццам бы, чытаючы гэтую кнігу, вы будзеце ад сябе патрабаваць таксама таго, каб яна вам спадабалася, бо калі там у кнігі уявім рэйтынг вельмі вялікі, з вялікай колькасцю адзнак, то бок іх там можа быць каля мільёна, вы, хутчэй за ўсё, будзеце думаць, ну, не ўсе, але я лічу, што многія людзі, хутчэй за ўсё, так думаюць, што, маўляў, я, можа быць, чагосьці не разумею, можа быць, я неяк не так чытаю гэтую кнігу, адразу згадваецца выраз пра мільёны мух не могуць памыляцца, але я думаю, што вы ўсе разумееце, што высокі рэйтынг нават з вялікай колькасцю адзнак гэта не заўжды сведчанне таго, што гэта сапраўды добрая кніга, праўда. І не абавязкова, што гэтая кніга спадабаецца таксама і вам. Але ўсё ж такі, калі я бачу нейкую кнігу з даволі нізкім рэйтынгам, а нізкім рэйтынгам на Goodreads, я лічу тое, што ніжэй за 3,7. Мне здаецца, вось тут недзе мая псіхалагічная мяжа, ніжэй за якую мне ўжо цяжка апусціцца, калі, напрыклад, я выбіраю нейкую кнігу ў кнігарні, пра якую мала што ведаю, толькі чула нейкія водгукі, можа быць, чытала апісанне, но мне спадабалася, але я заходжу на Goodreads, бачу даволі вялікую колькасць адзнак і бачу, што там адзнака, напрыклад, 3,6, хутчэй за ўсё я ўжо не куплю гэтую кнігу. Магчыма, я куплю электронную, таму што электронная каштуе трошкі танней, каб мне было не так шкада патрачаных грошай. Магчыма, я наогул не буду гэтую кнігу чытаць, раз у яе такі невялікі рэйтынг. І вось тут здарыўся той выпадак, калі я зірнула на Goodreads, пабачыла, што ў гэтай кнігі рэйтынг 3,54, мяне нічога не спыніла, я падумала пра тое, што там усяго 300 з нечым адзнак, да таго ж гэтая кніга польская, магчыма, проста не так шмат чалавек ацаніла, можа быць, толькі самыя адказныя, якім дакладна не спадабалася гэтая кніга, яны хацелі ўсім паказаць, што вось мая адзнака, яны пайшлі на Goodreads і паставілі. А людзі, якім гэтая кніга спадабалася, яны, можа быць, і не пайшлі ставіць сваю адзнаку. То бок, я не паверыла гэтаму рэйтынгу, і дарма я не паверыла гэтаму рэйтынгу, бо, магчыма, сэканоміла б сабе час, але насамрэч кніга, прынамсі, была прыгожая. І гэта я вам зараз буду расказваць даволі коротка, таму што сапраўды там няма асабліва пра што казаць. Гэта кніга Рафала Фроні, якая называецца «Анатомія гуры. 8000 метров понад мажынямі». Як вы разумееце, гэты нон-фікшн прысвечаны гарам. Горы — гэта адна з маіх улюбёных тэм у нон-фікшане. Я вельмі люблю чытаць кнігі альпіністаў, пра ўзыходжанні. Я, мне здаецца, неаднаразова расказвала вам пра такія горныя кнігі, пра тое, як хтосьці ўпершыню скарыў нейкую гару. Я памятаю, я чытала кнігу Марыса Эрцога, які першы ўзышоў на гару Анапурна, на адну з самых складаных гор. Таксама я расказвала вам пра кнігу аднаго з маіх улюбёных альпіністаў Райнхольда Месснера, ягоную кнігу «Хрустальны гарызонт», таксама пра кнігу Анатоля Букрэева. Карацей, я думаю, што я расказвала вам пра многія добрыя горныя кнігі, і вось я спадзявалася, што гэта будзе чарговая, таму што палякі маюць велізарную горную гісторыю. Для палякаў горы — гэта нацыянальны від спорту. Вы разумееце, што яны жывуць у краіне, якая мае пэўную колькасць гор, вельмі актыўна гэтым карыстаюцца, і летась я таксама трошкі пабыла ў гэтай шкуры і хачу працягваць, бо я ўзыходзіла на адну з невялічкіх, там 993 метры, калі я не памыляюся, была гэтая гара, але тым не менш, яна знаходзіцца на мяжы Польшчы і Славакіі, і калі вы ідзеце зверху па гэтай гары, то вы ідзеце адначасова па тэрыторыі Польшчы і па тэрыторыі Славакіі. Вы можаце адной нагой ісці па адной краіне, а другой па другой. Гэта такія умоўнасці, такія дробязі, але якія заўжды трошкі прымушаюць выбухаць мозг ад таго, як цікава ўладкаваны наш свет і гэтыя падзелы на краіны. Ну і таму я спадзявалася, што кніга ад такога дасведчанага, вядомага альпініста будзе цікавай. І яна была цікавай
У плане афармлення гэта вельмі яркая, прыгожая каляровая кніга, у якой велізарная колькасць ілюстрацый проста процьма. Я іх асобна гартала яшчэ да таго, як прачытала кнігу. Падчас чытання кнігі я бачыла, што ў гэтую кнігу зазіраюць палякі, якія бачылі, што я яе чытаю ў грамадскім транспарце. Ну і потым, калі я ўжо прачытала гэтую кнігу, расчаравалася ў ёй, я ўсё яшчэ гартала гэтыя карцінкі і атрымлівала асалоду ад гэтых здымкаў. Кніга ўяўляе сабой дзённікі, якія пісаў Рафал Фроня, у якіх расказваецца пра польскія горныя экспедыцыі ў Анды, Гімалаі, Каракорум і іншыя месцы. І аўтар расказвае не толькі пра самі гэтыя горныя вяршыні, пра нейкія цяжкасці ўзыходжання, але таксама вельмі шмат дзеліцца сваімі нейкімі перажываннямі, адчуваннямі. І гэтая кніга для мяне была вельмі хаатычнай. Часам яна была занадта падрабязнай. Ён напісваў такія рэчы, якія ўжо як быццам бы мы і так зразумелі. Хопіць, усё, ясна, мы разумеем тое, што ты хацеў сказаць, але ён паглыбляецца і паглыбляецца, што ў нейкі момант становіцца проста нецікава. Часам наадварот, хацелася большага, ён толькі і пачынаў нейкую думку, ты думаеш, што вось, зараз ён яе разверне і будзе штосьці неверагоднае, нейкае адкрыццё, але ён раптам абрываў гэтую тэму, як быццам бы, проста хацелася прайсці міма, некалькімі словамі літаральна яе закрануць. То бок такая няроўнасць, трошкі хаатычнасць, яны толькі збівалі ўвесь час падчас чытання кнігі, і ты не мог засяродзіцца на тым, каб атрымліваць ад яе асалоду. Таму, на жаль, рэйтынг 3,54 абсалютна заслужаны. Мне здаецца, што нават палякі самі гэтую кнігу не ацанілі. Але ў мяне таксама на паліцыі стаіць працяг. Гэта кніга таксама гэтага ж Рафала Фроні «Размова з гарой». І я ўжо трошкі пабойваюся пачынаць яе чытаць. Бо ў яе рэйтынг не нашмат лепшы, 3,73, але таксама ў Рафала Фроні ёсць яшчэ адна кніжка, якая называецца «Скальны пельгрым», і ў яе, па-мойму, каля 3,2 рэйтынг, то бок мне здаецца, што альпініст з Рафала Фроні ўсё ж такі лепшы, чым пісьменнік. На жаль, як бы сумна гэта не гучала. Таму далей ўсё ж буду знаёміцца з польскім альпінізмам, з гісторыямі польскіх узыходжанняў праз кнігі, якія маюць усё ж такі трошкі больш высокі рэйтынг і больш добрыя водгукі. Наступная катэгорыя — гэта найлепшая і найгоршая вокладка. Тут, зноў жа, шмат пра кнігі расказваць не буду, таму што гэта той выпадак, калі мы ацэньваем кнігу па вокладцы, абсалютна не задумваючыся, які змест яна нясе, які змест яна мае. І найлепшая вокладка, якую я бачыла ў мінулым годзе сярод тых кніг, якія я ўласна прачытала, гэта кніга выдавецтва «Мяне няма», якая называецца «Чорны лес», кніга Тоні Лаштен, і гэта тая кніга, да якога я ў плане вокладкі абсалютна не аб'ектыўная. Не магло быць іншых варыянтаў вокладак, якія мне спадабаліся больш, таму што калі вы бачылі маю правую руку, вы хутчэй за ўсё заўважылі на ёй вялікую татуіроўку, і на гэтай татуіроўцы выява папараці. Ну і калі вы глянеце, як выглядае вокладка кнігі «Чорны лес», то вам усё стане зразумела. Вельмі мінімалістычная вокладка, вельмі стылёвая, як і многія вокладкі выдавецтва «Мяне няма». Гэта чорны фон, на якім белая папараць. Тут, мне здаецца, ўсё было відавочна, пераможца быў прызначаны мне лёсам або стараннымі рукамі маёй тату-майстрыні. Але варта адзначыць, што тут і кніжка добрая. Пра кнігу я вам яшчэ абавязкова раскажу. Абавязкова ў маіх наступных выпусках сустрэнецца доўгі і працяглы расповед пра гэтую кнігу. Ну, а найгоршая кніга з найгоршай вокладкай, так супала, што сапраўды гэта найгоршая кніга, у якой яшчэ і найгоршая вокладка. Сёння вы ўжо чулі пра яе. Гэта нататкі ў плыні часу, гэта вельмі дзіўная вокладка, якая... Мне нават складана гэта апісаць. Я сапраўды раю вам проста ўзяць і загугліць, калі вы не бачылі, як выглядае гэтая кніга. І гэта ўсё, што трэба ведаць пра няўдалы дызайн кніг. Але мне здаецца, што як быццам бы іншая вокладка не зрабіла б гэтую кнігу лепш. Мне здаецца толькі, што той выпадак, калі вокладка можа перашкодзіць людзям пазнаёміцца з кнігай, і добра. І добра, што яна перашкодзіць ім з ёй пазнаёміцца, на маё чыста суб'ектыўнае меркаванне. Як быццам бы вокладка нават ратуе людзей ад таго, каб яны не марнавалі час на тое, што хутчэй за ўсё ім не спадабаецца. Мне здаецца, вельмі катэгарычна гучу, але сапраўды я вельмі моцна сумавала, чытаючы гэтую кнігу. Наступная катэгорыя — гэта самая эмацыянальная і самая нудная кніга.
І эмацыянальную кнігу мне таксама было даволі лёгка вызначыць адразу, і пра гэтую кнігу я вам таксама расказвала, і не толькі вам. Я спачатку даволі шмат расказвала пра яе людзям ужывую, сваім блізкім, яшчэ падчас самога чытання, і пасля таго, як прачытала, ўсе мае эмоцыі ужывую атрымлівалі людзі навокал. І вы таксама атрымалі ў 128 выпуску падкаста, у якім я вам вельмі падрабязна расказала пра кнігу Джэнет Маккардзі «Цешыся же, моя мама умарла». Радуюся, што моя маці памерла. Гэта адна з самых адначасова страшных кніг, якія я прачытала за апошні час, але разам з тым і смешных. Гэта кніга, якая вось на гэтым кантрасце драматычна, трагічнага і страшнага з вельмі вясёлым і забаўным, то бок той стыль, якім гэта апісвае аўтарка. Вось на гэтым кантрасце яна стварае неверагодны аўтабіяграфічны твор, які расказвае пра тое, як цяжка даводзіцца жыць людзям, якія сталі зоркамі у даволі юным узросце. Я думаю, што вы самі ведаеце прыклады гісторыі, кшталту гісторыі Макалея Калкіна, які ўсё ж такі вось цяпер змог неяк вярнуцца ў шоу-бізнес, назовём гэта так, але які правёў не самыя лепшыя гады пасля сваёй дзіцячай славы. І таксама ёсць мноства іншых прыкладаў акцёраў, якія, атрымаўшы славу ў вельмі раннім узросце, не змаглі з ёй справіцца. Хтосьці у грашовым плане, проста патраціўшы ўсе грошы, якія зарабіў, хтосьці ішоў у нейкія больш сур'ёзныя тэмы кшталту наркотыкаў, алкагалізму і ўсяго іншага. То бок гісторыі былі абсалютна розныя, у кагосьці трагічныя, у кагосьці, наадварот, ёсць пазітыўны досвед. Напрыклад, мне здаецца, што Дэніэл Рэдкліф і Эмма Уотсон — гэта акурат такі даволі добры прыклад таго, як акцёры, якія сталі паспяховымі, папулярнымі ў дзяцінстве, усё ж такі змаглі неяк захаваць і ўтрымаць гэтую славу. З некаторымі нюансамі часам, але тым не менш, у цэлым, я думаю, што вы пагодзіцеся з гэтым. Ну, а Джэнет Маккардзі, на жаль, не справілася, і шмат у чым гэтаму у негатыўным сэнсе, раблю тут двукосці пальцамі, паспрыяла яе маці. Вельмі уладная і аб'юзіўная жанчына, якая, можна сказаць, не думаю, што паводле нейкага ўласнага жадання і свядома, але тым не менш, пэўным чынам сапсавала свайму дзіцяці жыццё і прывяла да таго, што дзяўчына ў даволі раннім узросце пакутавала ад мноства праблемаў, яна засталася з вялікай траўмай, і вось гэтая кніга як прапрацоўка гэтай траўмы. Як бы шаблонна не гучала гэтая фраза, і на слове траўма дзесьці зараз уздрыгвае адзін сярожа матырка, які кожны раз, мне здаецца, лічыць, колькі разоў за свой падкаст я кажу слова траўма. Прывітанне сярожа. Спецыяльна для цябе. Траўма, траўма, траўма. Але гэтая кніга сапраўды сур'ёзная. Гэтая кніга, якую, як мне здаецца, варта прачытаць людзям, у якіх ёсць дзеці, калі нават вашыя дзеці зусім малога ўзросту. І калі вы адчуваеце, што у вас таксама ёсць нешта такое накшталт спраўджвання ўласных амбіцый праз дзяцей, напрыклад, калі ў вас у дзяцінстве не атрымалася адвучыцца ў музычнай школе, і цяпер вы сваё дзіця, якое хоча займацца спортам, замест спорту адпраўляеце граць на фартэпіяна. То бок гэта добрая кніга, якая можа вам дапамагчы задумацца пра тое, ці сапраўды тое, што мы лічым добрым для дзіцяці, ці сапраўды такім яно для яго з'яўляецца. Вельмі моцная, вельмі шчырая кніга. Я разумею, як шмат сілы трэба мець унутры для таго, каб такую кнігу напісаць і каб расказаць усю гэтую гісторыю. Таму Джэнет Маккардзі «Цешыся же, моя мама умарла» — гэта самая эмацыянальная кніга, якую я наогул чытала за апошні час. Ну, а цяпер пераходзім да самай нуднай кнігі, і падаецца, што гэта кніга, пра якую можна было б расказаць шмат, але паколькі яна была нуднай, ведаеце, гэта такая кніга, якая проста прайшла міма і не запомнілася. І я нават не магу сказаць, што гэтая кніга дрэнная. Яна не дрэнная, проста гэта даволі старая фантастыка, якая не тое, каб вельмі добра, сучасна і свежа пастарэла, вось так скажу. Калі звяртацца да лічбаў, сёння буду шмат гаварыць пра лічбы, таму што мяне ўжо спачатку захапіла гэтая тэма кніжных адзнак. Дык вось, калі звярнуцца да адзнакі, то на Goodreads у гэтай кнігі адзнака 3,72 і ўсяго 19 286 адзнак стаіць. І гэта кніга 1966 году, што для фантастыкі даволі далёка, але насамрэч ёсць і добрыя творы, напісаныя ў тыя часы. Гэта кніга Сэмюэла Дилейні, якая называецца «Вавілон 17».
І ў свой час у 1967 годзе гэты раман нават атрымаў прэстыжную фантастычную прэмію Небюла як найлепшы раман. І сапраўды на тыя часы, магчыма, ён быў вельмі свежы і наватарскі. І чаму мне захацелася прачытаць гэтую кнігу, акрамя таго, што гэта класіка фантастыкі, я люблю фантастычную літаратуру, таму што галоўная гераіня гэтага твора гэта паэтка і лінгвістка. Тэма мовы ў фантастычным творы гэта тое, што мяне вельмі моцна захапіла. Я была ўзрушаная, пачынаючы чытаць гэты твор, і гэта гісторыя вось пра гэтую паэтку-лінгвістку, якую улады наймаюць, каб яна разабралася з загадкавай мовай «Вавілон-17», трошачкі як быццам бы нейкія вайбы фільма «Прыбыццё» з Эмі Адамс. І гэтую мову «Вавілон-17» знаходзіць у варожых радыёперахопах. І па меры вывучэння гэтай мовы наша галоўная гераіня разумее, што гэта не проста нейкі код, нейкі шыфр, гэта паўнавартасная мова, якая здольная мяняць мысленне і ўспрыняцце рэальнасці. І разам з касмічнай камандай яна накіроўваецца ў такую вандроўку, каб высветліць, дзе ж крыніца гэтай мовы. І паступова яна асэнсоўвае, што гэтая мова сама па сабе гэта зброя, якая можа нават кіраваць дзеяннямі людзей. І гэтая кніга, якая сапраўды мае вельмі важныя глыбокія тэмы, якія разглядае гэта тэмы мовы, ідэнтычнасці, ўспрымання свету і таксама тое, як мова можа фарміраваць мысленне і нават рэальнасць. Таму вы разумееце, што гэтая кніга не магла мяне не зацікавіць. Але, на жаль, як вы бачыце, гэтая кніга трапіла ў спіс самых нудных кніг. Дакладней, яна перамагла ў гэтым спісе за другое паўгоддзе мінулага года. Бо, на жаль, гэта той выпадак, калі кніга з навуковай фантастыкі, з жанру навуковая фантастыка, вельмі дрэнна пастарэла. На жаль, тут даволі мала нейкага экшана, і нягледзячы на вось гэтую касмічную тэму, якую я вельмі люблю, і патэнцыйны захапляльны сюжэт, тут больш сапраўды гэтых ідэй і думак, і таму кніга можа падавацца на такой шчыльна-філасофскай, і для непадрыхтаванага чытача сюжэт можа падавацца такім даволі заблытаным, а часам нават трошкі абстрактным. Тут даволі мала дынамічнага развіцця падзей, чаго ты больш чакаеш ад падобных твораў. Ну і сапраўды многія элементы, вобразы, паводзіны персанажаў, стылістыка апісання, ўсё гэта можа падацца сапраўды састарэлым ці нават наіўным для нас, для сучасных чытачоў. Таму, на жаль, гэта не тая фантастычная кніга, якая, нягледзячы на цікавую мне тэму і патэнцыйна захапляльны сюжэт, ўсё ж такі не змагла мне дапамагчы добра прабавіць час. Я дачытала яе проста таму, што, гэта класіка фантастыкі, трэба азнаёміцца. Дачытала і забыла. Далей мы з вами пагаворым пра самую светлую і самую змрочную кнігу, і гэта будзе тая катэгорыя, у якую трапілі кнігі, якія мне спадабаліся. То бок і самая светлая, і самая змрочная кнігі, яны у добрым сэнсе адлюстроўваюць вось гэтыя якасці. То бок змрочная кніга не абавязкова дрэнная. Гэта вельмі добрая кніга, у якой выдатна перададзеная гэтая змрочная атмасфера. І такім чынам самая светлая кніга за другое паўгоддзе мінулага года гэта кніга Боні Гармус, якая называецца «Лекцыя хэміі», урокі хіміі, можна перакласці так, здаецца, яна ёсць у рускім перакладзе менавіта пад такой назвай, а таксама ёсць з Бры Ларсан цэлы серыял. І вось я вельмі хачу увесці ў гэтым падкасце новую рубрыку, можа гэта будуць асобныя выпускі падкаста, дзе я буду расказваць пра кнігі і іх экранізацыі, бо я гляджу даволі шмат фільмаў ці серыялаў, асновай для якіх сталі кнігі, больш знакамітыя, менш знакамітыя. Мне асабліва падабаюцца тыя выпадкі, калі паводле нейкай не надта папулярнай кнігі быў зняты фільм ці серыял, якія сталі сапраўднымі шэдэўрамі. Напрыклад, магу прывесці такую кнігу, гэта Уінстан Грум, калі я не памыляюся, ён жа Уінстан, як Чэрчыль. Уінстан Грум «Форест Гамп». Гэта той выпадак, калі мяне абсалютна не ўразіў твор, і насамрэч твор не стаў такім папулярным, хоць ён перакладаўся на рускую мову. Я памятаю, што пэўны час яна шмат дзе была па-руску ў многіх кнігарнях, але разам з тым гэты твор не змог стаць больш папулярным за фільм, таму што «Форест Гамп» гэта, зразумела, класіка кінематографу, адзін з маіх улюбёных фільмаў. Ну, а кніга, на жаль, нічога, акрамя нейкага фэйспалму, мяне не выклікала, бо яна напісаная вельмі дзіўна. Ну і вось мне хацелася б расказваць пра кнігі і фільмы ў такой звязцы,
Хацелася б вам расказваць адначасова пра кнігі і іх экранізацыі, таму пра урокі хіміі як серыял і урокі хіміі як кнігу разам я раскажу вам у асобным выпуску падкаста, а пакуль толькі патлумачу, чаму гэтая кніга стала для мяне самай светлай у мінулым годзе. Гэта гісторыя Элізабет Зот, якая была няпростай жанчынай. У сярэдзіне 50-х гадоў яна працавала ў даследчым інстытуце. Зразумела, што на тыя часы асноўнымі супрацоўнікамі гэтага інстытуту былі выключна мужчыны. І ясна, што пра гендерную нейкую роўнасць у тыя часы можна было наогул не марыць. У нас ёсць мноства твораў літаратуры, кінематографу, якія нам пра гэта расказваюць. Але Элізабет разрывае ўсе шаблоны, яна становіцца хімікам, навукоўцам і, акрамя таго, нечакана зоркай кулінарнага шоу. І яе кулінарнае шоу становіцца неверагодна папулярнымі сярод жанчын, таму што гэта не тыповае шоу для хатніх гаспадынь, гэта шоу, у якіх Элізабет паказвае, што жанчына таксама чалавек. Так, былі часы, калі гэта трэба было паказваць і даказваць. Мне здаецца, што часам і ў нашым цяперашнім жыцці праскокваюць моманты, калі гэта трэба рабіць, але гэты твор расказвае пра тыя часы, калі гэта было як быццам бы нормай, што жанчына сядзіць дома, займаецца бытам і якія жанчыны ў навуцы, пра што вы такое кажаце. І вось яе такі падыход да гатавання ежы, калі яна расказвала пра тое, што трэба дабавіць трошкі хларыда натрыя да сталовай лыжкі воцатнай кіслаты, гэта ўсё стала пачаткам такой невялічкай рэвалюцыі. І па меры таго, як у яе павялічвалася колькасць прыхільнікаў, зразумела, з'яўляліся і людзі, якія былі незадаволеныя тым, што яна робіць, бо яна не проста вучыла жанчын гатаваць. Яна рабіла нашмат больш, яна натхняла жанчын мяняць сваё жыццё і адчуваць сябе паўнавартаснымі асобамі. Такім чынам, гэта вельмі светлая кніга, такі, можна сказаць, фемінізм у прабірцы, гісторыя, у якой выдатна падаецца барацьба жанчыны за сваё месца ў навуцы і ў грамадстве, без нейкіх перагібаў у нейкай ідэалагічнай частцы. Гэта гісторыя моцнай у добрым сэнсе жанчыны, у якой рэакцыя памацней за серную кіслату. Гэта жанчына разумная, якая незалежная і не баіцца ісці супраць плыні. Ну і таксама гэта кніга, якая мае выдатнае пачуццё гумару, вельмі саркастычна, востра, дакладна. Тут і драма, і іронія, і натхненне, усё ў выдатных прапорцыях. І гэта кніга, у якой нават сабака трошачкі філосаф. Магчыма, кагосьці зможа зацікавіць і гэты элемент кнігі. Такім чынам, гэта сапраўды вельмі светлая, вельмі натхняльная кніга, якую я магу сказаць, цікава будзе чытаць не толькі жанчынам. Я думаю, што і мужчыны таксама знойдуць вельмі шмат цікавага ў гэтым творы. У катэгорыю «Самая змрочная кніга» трапляе польскі дэтэктыўны трылер Przemysława Piotrowskiego, які называецца «Пентно». І з аўтарам гэтай кнігі, я спадзяюся, убачуся ўжо ў суботу на беластоцкім кніжным кірмашы. Ён там будзе сярод гасцей, будзе з ім аўтограф-сесія, сустрэча. Вось гэта ўсё, і я планую падысці акурат гэтую кнігу падпісаць. Наогул, гэта цэлы цыкл пра такога суровага варшаўскага паліцэйскага, якога завуць Ігор Брудны. Цудоўнае спалучэнне імені і прозвішча, асабліва прозвішча, неверагодна атмасферна, каларытна, мне вельмі падабаецца. І гэта цыкл пра яго прыгоды, у якім я прачытала пакуль толькі гэтую першую кнігу, але вось акурат на кірмашы планую яе падпісаць і купіць наступную, каб з асалодай і гэтай змрочнай атмасферай чытаць далей. І гэта гісторыя пра тое, як у адным гарадку чалавек неверагодна падобны да гэтага паліцэйскага забівае чалавека. То бок ёсць відэа таго, як чалавек з такім жа тварам, проста, як быццам бы гэта адзін чалавек сапраўды, як ён забівае вельмі жорстка. І цяпер вось у гэты гарадок, гэта, дарэчы, родны горад акурат Ігора Бруднага, ён павінен вярнуцца, каб зняць нейкія падазрэнні з сябе, бо ён сапраўды гэтага не рабіў. І ўсё ж такі разгадаць, што за таямніца там хаваецца, можа быць, гэта нейкія сямейныя таямніцы. Я не буду адкрываць вам усе сакрэты гэтай кнігі, пакіну вам трошачкі, каб без спойлераў было, бо сапраўды там вельмі класная развязка ў гэтага твора. І гэта той выпадак, калі ён зрабіў лепш, чым Стывен Кінг, таму што ў нас ёсць Стывен Кінг з ягоным творам «Аутсайдер», або ён быў перакладзены на рускую мову як «Чужак». І
І ў гэтым творы у нас таксама ёсць герой, які знойдзены на відэа ў момант, калі ён знаходзіцца ў адным месцы, але разам з тым ёсць відэа, дзе ён здзяйсняе злачынства. І як быццам бы ён не мог аказацца і там, і там. У выпадку Ігара у яго як быццам бы няма алібі, то бок няма відэа, якое паказвае, што ён рабіў у гэты час, але тым не менш ён можа даказаць, што яго сапраўды там не было. І ў выпадку з Кінгам ён усё гэта разгадвае, развязвае нейкай містыкай, таму я была ў абсалютным расчараванні, што ад кнігі, што ад аднайменнага серыялу. Мне вельмі не падабаецца, калі дэтэктыўная разгадка завяршаецца містыкай. То бок у нас няма прамога адказу на пытанне, як гэта адбылося. Гэта магія вуду, сакрэтныя практыкі, духі, монстры, вось гэта ўсё. Не, я не для гэтага чытаю дэтэктывы. Калі ты ўжо называеш свой твор дэтэктывам, то, калі ласка, зрабі нармальны фінал. Таму Стывен Кінг рэдкі выпадак, калі ён мяне тут расчараваў. Але у Пшамыслава Пятроўскага, як складана перадаваць польскія імёны па-беларуску, хочацца сказаць іх па-польску, але адначасова атрымліваецца і так, і гэта вельмі дзіўна. Карацей, у Пятроўскага у яго ўсё вельмі лагічна, зразумела. Мы адкрываем усе таямніцы галоўнага героя, мы ўсё разумеем, адкуль гэта ўзялася, таму ніякіх сакрэтаў і містычных магічных развязак тут дакладна не будзе. І гэта сапраўды вельмі змрочная па сваёй атмасферы кніга. Калі вы любіце дэтэктывы, то я вельмі раю вам звярнуць увагу на палякаў, таму што яны вельмі добрыя ў гэтым жанры. Таму калі у вас ёсць магчымасць прачытаць гэтую кнігу па-польску, бо я не ўпэўнены, што яна перакладзена на нейкія мовы, напрыклад, на англійскую, то калі вы чытаеце па-польску, то вельмі раю вам звярнуць увагу на гэты цыкл. Я буду чытаць яго далей, і я бачу, што ў Польшчы ён неверагодна папулярны, і, дарэчы, можаце паглядзець, як выглядае вокладка гэтай кнігі. Яна дадае проста плюс мільён да атмасфернасці, да гэтай змрочнасці. Увесь цыкл, там, здаецца, 7 ці 8 кніг, калі я не памыляюся, усе яны аформленыя шыкоўна, і толькі дзеля гэтага я хачу мець іх у сваёй бібліятэцы, бо апошнім часам я перастала купляць дэтэктывы, таму што дэтэктывы, трылеры — гэта такая ўсё ж такі даволі аднаразовая літаратура. Я іх вельмі люблю, я іх даволі шмат чытаю і атрымліваю асалоду. Гэта сапраўды мне кнігі для адпачынку. Калі ты на працы цэлымі днямі вымушаная вычытваць там нейкія рукапісы, чытаць кнігі, пісаць пра кнігі, то ёсць моманты, калі табе хочацца проста прыйсці вечарам дадому і адкрыць вельмі лёгкую кнігу. І у гэтых выпадках мне заўжды дапамагае вось падобная забаўляльная лёгкая літаратура, якая насамрэч таксама бывае вельмі якаснай і добра напісанай. Але я даволі даўно іх стараюся не купляць, але вось гэтая кніга, якую я купіла, выключна таму, што яна прывабіла мяне сваёй вокладкай. Так што буду купляць серыю далей, збіраць цалкам і спадзявацца, што такі ж тэмп, такая ж атмасфера, такія ж захапляльныя сюжэты будуць у гэтым цыкле і далей. Далей мы занураемся таксама ў цудоўную катэгорыю «Самая смешная кніга» і кніга, ад якой хацелася плакаць. Зноў жа, гэта той выпадак, калі абодва творы ў гэтай рубрыцы, яны мне спадабаліся, і кніга, ад якой хацелася плакаць, была нядрэнная. Мне хацелася плакаць не ад таго, наколькі яна жахлівая, а ўсё ж такі ад таго, што там адбываецца і наколькі моцна аўтар мяне крануў. Таму пачну адразу з гэтай кнігі. Гэта кніга Уладзіміра «Наша ўсё» Караткевіча «Леаніды не вернуцца да зямлі». Так, я нарэшце прачытала гэтую кнігу. Мне здаецца, што ў нейкім з выпускаў падкаста было абяцанне, што я яшчэ некалькі гадоў таму прачытаю гэтую кнігу. Але нарэшце прачытала яе ў мінулым годзе, і гэтая кніга мне дала зразумець, чаму гэтую кнігу некаторыя вельмі моцна любяць, а некаторыя, наадварот, вельмі моцна не любяць. Таму што сярод маіх знаёмых меркаванне наконт гэтай кнігі падзялілася. І для мяне гэта быў адзін з нямногіх такіх вялікіх твораў Караткевіча, які я дагэтуль не прачытала і чамусьці баялася. І баялася вельмі дарэмна, таму што гэта сапраўды неверагодна кранальная кніга, у якой апісаная вельмі страшная гісторыя кахання, а я наогул, як вы ведаеце, калі вы не першы дзень у маім падкасці, не надта люблю кнігі пра каханне, дзе каханне — гэта нейкая цэнтральная тэма, якая пастаянна абмяркоўваецца, і калі каханне мае нейкую важную ролю для гэтай кнігі. Але Караткевіч такі гаўнюк,
прабачце, што я такім чынам выражаюся пра нашага класіка беларускай літаратуры, але ён сапраўды просто вельмі бяздушны чалавек, які можа вось так абыходзіцца з чытачамі. Зразумела, што ўсе гэтыя дрэнныя эпітэты, якія я зараз называю, выключна ў пазітыўным ключы сведчаць пра Владзіміра Караткевіча, які ўмеў пісаць такія кнігі, якія краналі за жывое нават такіх бяздушных людзей, як я, якія не любяць кнігі пра каханне. Бо гісторыя, апісаная ў гэтым творы, гісторыя вельмі, я б сказала, нездаровага і хваравітага кахання, яна сапраўды ўражвае, і былі моманты, калі я шчыра суперажывала гэтым людзям, разумеючы, што тое, што яны робяць, магчыма, не надта добра. І калі вы хочаце паслухаць, як я даволі падрабязна расказваю пра гэтую кнігу, і не проста расказваю, я наогул чытаю яе амаль пры вас, то я раю вам падпісвацца на мой Patreon. Там для патронаў, толькі для патронаў, выключна для іх, выходзяць спецыяльныя выпускі падкаста, у якіх я чытаю кнігі. Гэта чытацкі дзённік, у адным выпуску я чытаю одну кнігу. І акурат у 9-м выпуску чытацкага дзённіка для патронаў я чытаю кнігу Караткевіча «Леаніда не вернуцца да зямлі», і наўпрост там дзялюся з вамі сваімі ўражаннямі, зачытваю цытаты. Тут было даволі шмат рэчаў, якія мяне вельмі моцна кранулі, таму калі вам цікава, то запрашаю вас на patreon.com. Спасылку вы можете знайсці ў апісанні. І калі вы слухалі папярэдні выпуск падкаста пра Yellowface, то гэтая фраза павінна гучаць тут голасам Антона. І карыстаючыся момантам, я кажу дзякуй усім сваім патронам, выказваю неверагодную падзяку ўсім людзям, якія падтрымліваюць мой падкаст на Патрыоне, атрымліваюць трошачкі дадатковага контенту, часам гэта проста аўдыо, часам гэта нават відэа. Дзякуй вам, ваша падтрымка проста бясцэнная. Ну, а «Леаніды не вернуцца да зямлі» — тая кніга, якая прымушала мяне хацець плакаць. Ну, а наступная кніга — гэта самая смешная кніга, якая прымушала мяне смяяцца, і нечакана гэта Рэмарк. Не той пісьменнік, якога можна сустрэць у падборцы топ самых смешных аўтараў. Ці топ кніг, ад якіх вы не можаце спыніць рогат. Але, тым не менш, «Чорны абеліск» — гэта кніга, якая выйшла ў нашым выдавецтве, у перакладзе Інны Хоміч. І гэта менавіта тая кніга, якая для мяне ў мінулым годзе стала адной з самых смешных і самай смешнай у другім паўгоддзі мінулага года. Гэта самы філасофскі раман Рэмарка, у якім мы не сустрэнем баявых дзеянняў. Гэта твор не пра вайну, але гэта твор, героі якога жывуць у міжваенны час. Першая сусветная скончылася, другая сусветная яшчэ не пачалася, і ў людзей ёсць невялікая перадышка. Але першая сусветная нарабіла людзям столькі клопату, што цяпер для таго, каб купіць нейкі тавар, яны вымушаныя грошы насіць не ў кашальку, а вазіць з сабой, як той казаў, вагоны, маленькую цялежку. Насамрэч без вагона, але цялежкі сапраўды людзі з сабой возяць. Таму што гіперінфляцыя штука такая. Здаецца, грошай у цябе шмат, але грошы твае не каштуюць нічога, таму што курс пастаянна кожны дзень змяняецца. І я памятаю, калі я была малая, магчыма, у вас было так жа, грошы мы лічылі не паводле іх сапраўднай вартасці, таму што мы яшчэ не маглі такія вялікія лічбы складваць паміж сабой, не разумелі сэнсу, але я лічыла колькасць паперак. Вось у мяне было 10 паперак, і няважна гэта 10 000 рублёў, 100 000 рублёў, але 10 паперак, і я ўжо шчаслівая, таму што 10 паперак гэта больш, чым 9 паперак, хаця 9 паперак маглі насамрэч мець большую вартасць, але я ўжо тады была гуманітарыем, і мяне гэта мала цікавіла. Але раман «Чорны абеліск» не толькі пра грошы, ён шмат пра што іншае. Можаце паслухаць 128 выпуск падкаста. Там я вельмі падрабязна расказала пра гэты твор, прыклала туды шмат цытат, таму што сапраўды гэта твор з маім улюбёным тыпам гумару, з чорным гумарам. Там вельмі шмат гумару пра жыццё, пра грошы, пра тое, што акружае людзей навокал, але пры гэтым гэта даволі сур'ёзны твор. Не трэба думаць, што гэта раман на хіханькі-хаханькі, але гэта проста твор, які пра складаныя тэмы расказвае праз прызму гумару, таму што гумар гэта адзін з абарончых сродкаў, гэта такі ахоўны механізм чалавека, які, апынуўшыся ў нейкай няпростай сітуацыі, каб зусім не звар'яцець, пачынае жартаваць. І для нас, для людзей, гэта абсалютна натуральная рэч. Такім чынам, «Чорны абеліск» Эрыха Марыя Рэмарка — гэта выдатны твор, які спалучае ў сабе сатыру, гумар, але разам з тым даволі сур'ёзныя тэмы, сур'ёзныя пытанні, якія ў гэтым творы ўздымаюцца.
Наступная катэгорыя гэта самая атмасферная і самая кардонная кніга. І тут пачну з атмасфернай, тому што гэта раман, падзеі якога адбываюцца ў Варшаве. Збольшага менавіта на чыгуначнай станцыі Варшава цэнтральная, якую, я думаю, многія з вас ведаюць, шмат каму яна знаёмая. Вядома, што для беларусаў, мабыць, было б больш каларытна, калі б падзеі адбываліся на Варшаве заходняй на аўтобуснай станцыі, таму што гэта ўсё ж такі найбольш частае месца прыстанішча беларусаў, якія прыязджаюць у Варшаву. Але тым не менш, все ж такі твор не пра беларусаў, а пра палякаў, хаця беларусы там, калі не памыляюся, 1 ці 2 разы згадваюцца, як і ўкраінцы. Гэта твор пра людзей, якія шмат часу праводзяць на чыгуначнай станцыі Варшава цэнтральная. Гэта раман Якуба Цвека, які называецца «Свенты з цэнтральнего». Святы з цэнтральнага, цэнтральна якраз маецца на ўвазе двожац цэнтральны, Варшава цэнтральна, уласна гэты вакзал. Чаму ж гэтая кніга аказалася самай атмасфернай? Бо сапраўды аўтар вельмі добра перадае атмасферу вакзала, таму што галоўны герой гэтага твора гэта 60гадовы Марыуш, які пасля доўгага знаходжання ў іншай краіне вяртаецца ў Варшаву. Ён быў у Великабрытаніі, зарабіў там даволі шмат грошай, і ён прыбывае на цэнтральны вакзал, дзе перад тым, як з'ехаць у Великабрытанію, ён правёў даволі шмат часу ў якасці бяздомнага. І гэтым разам вакзал мусіў проста стаць для яго такой чарговай кропкай перасадкі, бо цяпер ён мае грошы, ён ужо не мусіць знаходзіцца на вакзале, каб збіраць грошы, там жыць. І калі ён трапляе на вакзал, то бачыць там плакат, у якім паведамляецца пра тое, што знік чалавек, а гэты чалавек гэта акурат яго, умоўна кажучы, былы калега якраз з вакзала па вось гэтай няпростай долі бяздомнага калега. І пабачыўшы гэты плакат, наш галоўны герой вырашае знайсці гэтага свайго былога калегу. Гэта такі крымінальны твор пра людзей, з якімі мы сустракаемся штодзённа, але стараемся іх не заўважаць. Я цяпер сапраўды абсалютна іншымі вачыма гляджу на Варшаву цэнтральную, міма якой даволі часта хаджу, у якой часам бываю унутры. Я бачу гэтых людзей, якіх апісвае аўтар. Я сапраўды стараюся зразумець, якімі маршрутамі хадзілі героі гэтага твора, якая жабка згадваецца крама, якая ў гэтым творы, дзе яна знаходзіцца, гэтая крама. І што самае важнае, гэты твор мяне атмасферна ўзбагаціў не толькі ў плане цікавага захапляльнага сюжэта, няхай гэта не самы глыбокі твор, гэта вось сапраўды той твор для забавы, як кажуць палякі, для розрывкі, твор, які не нясе ў сабе глыбокіх нейкіх думак, але сапраўды ўздымае даволі важную сацыяльную праблематыку. Але разам з тым, гэта той твор, чытаючы які вы ўзбагачаеце свой слоўнікавы запас, калі наогул у вас ёсць патрэба ўзбагачаць яго менавіта такой лексікай. Таму што я хіба яшчэ па-польску ніколі не чытала такога твора, напоўненага велізарнай колькасцю сленгу. Прычым сленгу такога вельмі нізкага ўзроўню, такога вельмі спецыфічнага жаргону, які зразумела, што я наўрад ці хутчэй за ўсё буду ўжываць ва ўласным маўленні ў паўсядзённасці. Магчыма, калі-небудзь у размове з палякамі я нейкае такое слоўца ўвярну, каб яны бачылі, што я таксама ў тэме. Але гэта не словы з майго паўсядзённага лексікону. Зразумела, што я таксама не камунікую штодзённа як нейкая высакародная пані, але мне здаецца, што нават калі я камунікую з сябрамі, маё маўленне даволі чыстае, не засмечанае нейкімі словамі і паразітамі. Збольшага, я спадзяюся, мне б хацелася ў гэта верыць. Але гэта тая кніга, якая трошачкі пашырае гарызонт і ў нейкім сэнсавым зместавым плане, бо гаворыць пра тыя рэчы, пра якія ў нас як быццам бы не прынята казаць. Гэта тэма бяздомных, гэта тэма людзей, якія вымушаныя прасіць у вас грошы на вакзале. Ну і таксама кніга, якая проста ўзбагаціць ваш слоўнікавы запас. Я чытала гэтую кнігу выключна з адкрытым слоўнікам мейскім. Гэта такі слоўнік жаргона, які можна знайсці ў інтэрнэце. Я не ведаю, наколькі лёгка чытаюць гэтую кнігу палякі, то бок наколькі шмат палякаў, якія таксама не карыстаючыся гэтай лексікай у паўсядзённым жыцці, ўсё ж такі яе ведаюць. Але для мяне гэта быў сапраўдны скарб. Я падкрэслівала словы, выдзяляла, выпісвала, запісвала і запамінала. Таму зноў рэкамендацыя для тых, хто чытае па-польску, хто хоча ўзбагаціць свой вакабуляр. Калі ласка, Якуб Цвек, «Свенты з цэнтральнего», цудоўная кніга для
пашырэння у нечаканы бок пашырэння свайго слоўнікавага запасу, і я асабліва радуюся, мне цешыць і грэе душу тое, што ў мяне гэтая кніга з аўтографам. Я падпісала яе ў аўтара ў мінулым годзе восенню на кракаўскім кніжным кірмашы. Я вам расказвала гэтую гісторыю, нашу гісторыю знаёмства цудоўную, і таму гэтая кніга для мяне яшчэ з нейкай такой асаблівай атмасферай прыемнасці. Ну а далей самая кардонная кніга, і зноў у гэтую рубрыку трапляе кніга польскага аўтара, дакладней польскай аўтаркі, з якой у мяне раней не было праблем. Іншы яе кніжны цыкл я чытаю з вялікім захапленнем, а тут з новай кнігай штосьці пайшло не так. Але наогул я зразумела, што за мінулы год я прачытала даволі шмат польскіх кніг. Ясна, што я знаходжуся ў Польшчы, і мне гэта трэба для таго, каб неяк улівацца ў атмасферу краіны. Таму абсалютна заканамерна, што так адбылося. І кніга, пра якую я хачу расказаць цяпер, зусім трошачкі, не хачу на ёй доўга спыняцца. Гэта кніга, якая называецца «Экспонат», і напісала яго Катажына Пузынска. Я вельмі люблю цыкл гэтай аўтаркі пра мястэчка Ліпово, пра мясцовую паліцыю і пра розныя прыгоды, якія з імі адбываюцца, злачынствы і ўсё такое. Зноў жа, гэта дэтэктыўны цыкл, гэта даволі знакамітая аўтарка дэтэктываў. Дарэчы, яна вялізная фанатка Стывена Кінга, у яе проста гіганцкая калекцыя яго кніг, не толькі кніг, у яе яшчэ нейкія цацкі, майкі. Гэта проста фанатызм найвышэйшага ўзроўню. Вы можете ў яе ў інстаграме знайсці, у яе там даволі шмат фота яе дамашняй бібліятэкі, і гэта насамрэч цудоўна, за гэтым класна назіраць, але мне здаецца, што я б у сябе дома не хацела б такога велізарнага алтара Стывена Кінга, нягледзячы на ўсю маю любоў да гэтага аўтара. Ну а цыкл Катажыны пра вёску Ліпово, пра яе паліцэйскіх, пра яе мясцовых жыхароў, гэта сапраўды вельмі папулярны ў Польшчы дэтэктыўны цыкл. У Ліпово нават адбываюцца сходы, туды прыязджаюць фанаты гэтых твораў, гэтага цыкла, прыязджае аўтарка, там адбываюцца розныя сустрэчы, мерапрыемствы, квесты, і гэта вельмі класна, што кніга выйшла па-за межы ўласна кнігі, жыве сваім жыццём, і што вакол кнігі адбываецца так шмат афлайнавых актыўнасцяў. Гэта, па-мойму, вельмі крута. І я спадзяюся, што яшчэ прачытаю трошкі больш кніг, бо я зараз прачытала хіба 3 кнігі з гэтага цыкла, я прачытаю яшчэ далей, буду яшчэ больш у курсе ўсяго, што там у іх адбываецца, і таксама наведаю адно з такіх мерапрыемстваў. І бачыце, я падсвядома спрабую загадзя апраўдаць аўтарку, паказаўшы вам, што ёсць у яе добрыя кніжкі, проста новую кніжку, якая не ўваходзіць у гэты цыкл, яна напісала не вельмі удалую. І таму я адцягваю момант, калі пачну казаць пра гэтую кнігу. Гэта кніга, якая на Goodreads, памятаем, што я сёння зацыкленая на гэтых лічбах, на Goodreads мае 327 адзнак, што ў прынцыпе не так і шмат, але яе сярэдні бал 2,95. Я туды дадала сваю троечку, але мне здаецца, што можна было паставіць нават 2, але з павагі да аўтаркі гэта 2,5, скажам так. І гэта кніга «Экспонат», якая распачынае новы цыкл аўтаркі, цыкл пра Клементыну Коп. Гэта акурат адна з гераінь, якую мы ўжо ведаем па цыкле Ліпово. І гэта кніга, якая, як мне здаецца, у большай ступені мяне расчаравала менавіта праз тое, што падзеі адбываюцца ў ЗША. Таму, чытаючы кнігу польскай аўтаркі пра польскую жанчыну-дэтэктыва, якая знаходзіцца ў ЗША, мне ўвесь час падавалася, што я чытаю нешта ненатуральнае. Усё, што адбывалася навокал, мне падавалася неверагодна штучным. Я на працягу ўсяго чытання не магла пазбавіцца ад гэтага ўражання, што штосьці тут не так, не можа так быць, яно не павінна так адбывацца. Там вельмі шмат надуманых ідэй, вельмі шмат звязаных з працай ФБР. Калі, напрыклад, чалавек тэлефануе ў ФБР і зразумела, што яму там з першага званка адказваюць, адразу прыязджаюць куды трэба. І гэта ўсё проста настолькі шаблонна, проста неверагодна шаблонна, што я нават не хачу далей гаварыць пра гэтую кнігу, бо я ведаю, што ў аўтаркі ёсць добрыя кнігі, проста штосьці пайшло не так, яна напісала кнігу пра тэму, у якой, магчыма, разбіраецца менш. Я не ведаю, ці была аўтарка ў ЗША, ці ведае на штосьці з нейкіх там першых крыніц пра тое, як працуе ФБР, але як мне падаецца, што ўсё ж такі не. І атмасферу перадаць не ўдалося, таму самая кардонная кніга гэта, на жаль, «Экспонат» вельмі добрай аўтаркі Катажыны Пузынскай. Наступная катэгорыя – гэта кніга, у якой чаканне і рэальнасць разышліся ў добры бок, і кніга, у якой чаканне і рэальнасць разышліся ў дрэнны бок. То бок,
кнігі, ад якіх я чакала шмат, а яны мне нічога не далі, і кнігі, ад якіх я наадварот у прынцыпе нічога не чакала, а аказалася, што яны вельмі класныя. І першая кніга, у якіх чаканне і рэальнасць разышліся ўсё ж такі ў добры бок, гэта нон-фікшн, які называецца Atomic Habits. Кнігу напісаў Джеймс Клір, і мне падавалася, што гэта адна з тых кніг з рубрыкі самаразвіццё, у якіх аўтар гаворыць вельмі пафаснымі словамі, вельмі банальныя ідэі, вельмі банальныя думкі выражае, але аказалася, што гэта кніга, якая сапраўды гаворыць з намі даволі простым языком, але расказвае пра не банальныя рэчы, а пра рэчы, якія сапраўды працуюць і могуць вам дапамагчы ў паўсядзённым жыцці. Гэта кніга пра тое, як прывіваць сабе новыя прывычкі і як далей ад іх не адмаўляцца, як зрабіць так, каб яны сталі часткай вашага жыцця. І адкрыю вам таямніцу, што гэта тая кніга, якую я вельмі моцна хачу перакласці на беларускую мову, не таму, што гэтая кніга стала нейкім нон-фікшанам, які ўзраваў мне мозг, змяніў маё жыццё і наогул стаў адным з найлепшых нон-фікшанаў, што я чытала ў жыцці. Не, проста мне падаецца, што гэтая кніга вельмі актуальная ў наш час. Яна выйшла не так даўно, нейкі час таму, яна ўсё яшчэ мае сэнс у нашым паўсядзённым жыцці. Мне здаецца, што шмат каму варта было б прачытаць гэтую кнігу, нават калі вы лічыце, што вы неверагодна разумны чалавек, але тым не менш тут могуць знайсціся ідэі, якія настолькі простыя, яны ляжаць настолькі на відавоку, што наша вока проста замыльваецца іх не бачыць. І гэта кніга з рубрыкі «А што так можна было?», калі ты чытаеш, сапраўды разумееш, што нейкія змены, пазітыўныя змены, якія могуць прынесці шмат добрага ў ваше жыццё, гэта насамрэч вельмі проста. Варта зрабіць некалькі невялікіх крокаў. Зразумела, што часам і ў гэтай кнізе нейкія даволі простыя рэчы падаюцца як проста неверагоднае адкрыццё, але тым не менш, гэта цудоўная кніга, якая раскрывае стратэгіі, якія сапраўды могуць вам дапамагаць фарміраваць добрыя прывычкі, пазбаўляцца ад дрэнных і засвойваць нейкія мадэлі паводзінаў, якія вас прывядуць да добрых вынікаў. Гэты нон-фікшн хоць і з'яўляецца такой літаратурай па самаразвіцці, але тым не менш гэта не тая кніга, якую можна параўнаць з тымі ж «Нісы», «Ніной» і вось падобнай літаратурай такога кшталту. Усё ж такі «Атамныя прывычкі» — гэта кніга, якая стаіць на шмат прыступак вышэй. Калі вам цікава, гэтая кніга мае больш за 1 мільён адзнак і сярэдні бал 4,34. Зразумела, што гэта не паказальнік, але насамрэч гэта сапраўды вельмі якасны нон-фікшн, які, калі правільна яго прымяніць, калі сапраўды прачытаць яго і пачаць уводзіць гэтыя змены, гэтыя невялічкія крокі, пра якія расказвае аўтар, уводзіць гэта ў сваё жыццё, гэта можа прывесці вас да пэўных вынікаў у той сферы, у якой вы патрабуеце гэтых вынікаў. Так што ў гэтым выпадку маё чаканне, што гэта будзе чарговае балабольства ні пра што, абсалютна не апраўдалася, і рэальнасць аказалася нашмат лепшай. Ну, а вось кнігі, у якой чаканне і рэальнасць разышліся ў дрэнны бок, у мяне неяк не атрымалася. Я сапраўды перачытвала спіс кніг, якія я прачытала за другую палову мінулага года, і не знайшла абсалютна нічога, што я магла б у гэтую рубрыку ўставіць. Былі проста дрэнныя кнігі, але ў прынцыпе я ад іх нічога і не чакала, таму не было ніякіх разыходжанняў чакання рэальнасць, так што у гэтай намінацыі пакідаю вас без пераможцы. Наступная рубрыка — гэта аўтар адкрыццё і аўтар больш ніколі. І зноў жа пачну з рубрыкі аўтар больш ніколі, таму што такіх таксама не было. Не было такога пісьменніка, якога я прачытала і падумала, што не, ўсё, больш з творамі гэтага аўтара я знаёміцца не буду. Таму што нават калі былі нейкія расчараванні, то яны хутчэй былі расчараванні ў канкрэтным творы, а не цалкам у аўтары. Ну, можа быць, хіба што з творамі Станіслава Ракуса, які напісаў «Нататкі ў плыні часу», я таксама хутчэй за ўсё знаёміцца больш не буду, але я думаю, што на беларускую мову хутчэй за ўсё таксама перакладацца больш нічога з яго не будзе, бо першая кніга, як мне падаецца, не стала такой паспяховай і папулярнай, каб мела сэнс выдаваць яго далей. Ну, а калі гаварыць пра аўтара адкрыццё, то няхай тут будзе Przemysław Piotrowski.
пра якога ўжо раней я вам гаварыла, пра ягоную кнігу «Пентно», пра камісара Ігара Бруднага, таму што сапраўды гэты аўтар мяне нечакана здзівіў. Я нічога не чакала ад гэтых кніг, як быццам бы мы вяртаемся ў папярэднюю намінацыю «Чаканне рэальнасць», таму што мне падавалася, што, можа быць, гэта будзе штосьці містычнае. Гледзячы на вокладкі, мне здавалася, што гэта не зусім дэтэктыва, а нейкая, можа быць, містыка, нейкі хорар, а гэта не тое, чаго мне хацелася ад дэтэктыўнай літаратуры, але тым не менш усё аказалася вельмі зразумела, рэалістычна, без аніякай містыкі, і таму гэта той аўтар, знаёмства з якім я дакладна далей буду працягваць, і, магчыма, у суботу на сустрэчы з ім ён мяне яшчэ больш на гэта натхніць на беластоцкім кніжным кірмашы. Наступная катэгорыя, у якой будзе толькі адна кніга, гэта кніга, якую я ў найбліжэйшы час вельмі моцна чакаю. І мне здаецца, што такой кнігі асабліва і няма. Можа быць, я чакаю пераклад на беларускую мову «Дзюны», таму што гэта вельмі важная з'ява ў беларускай літаратуры культурная, таму што гэта твор сусветнай класікі, гэта твор сусветнай класікі, якая ў адрозненне ад «Вавілона 17» пастарэла вельмі добра, і вельмі важна, каб гэты твор быў у беларускай культурнай прасторы і загучаў па-беларуску. Таму вось у гэтым сэнсе я яе чакаю, але я ўжо чытала гэтую кнігу ў арыгінале, зразумела, я прачытаў яе па-беларуску, але трохі пазней. Таму чакаю не для таго, каб хутчэй прачытаць, а чакаю для таго, каб гэтая кніга ў нас нарэшце з'явілася. Ну, а калі гаварыць не пра беларускі кніжны рынак, то ёсць дзве кнігі, выхаду якіх я вельмі чакаю. У жніўні нас павінна Рэбекачка наша ўсё Акван, з нядаўняга часу наша ўсё, яна павінна выпусціць кнігу «Катабазіс», гэта яе новы раман, і я думаю, што як толькі ён выйдзе, я яго куплю і пачну чытаць. Ну, а таксама я вельмі чакаю кнігу, навіна пра якую нядаўна з'явілася, гэта новы раман Томаса Пінчана, твор, які выйдзе ўжо гэтай восенню, гэта кніга «Shadow Ticket», якую ён напісаў цяпер вось у 87-гадовым узросце. І чым мяне зацікавіла гэтая кніга, я пабачыла, што ў ёй ёсць Будапешт. Падзеі рамана разгортваюцца ў Мілуокі, штат Вісконсін, падчас Вялікай дэпрэсіі. Я вельмі люблю гэты перыяд у літаратуры, дакладней, як апісваецца гэты перыяд у літаратуры. І ў нас ёсць галоўны герой-дэтэктыў, які павінен знайсці жанчыну, якая атрымала ў спадчыну вельмі шмат грошай. І ў выніку ён трапляе ў Венгрыю, аказваецца звязаны з нацыстамі, савецкімі агентамі, брытанскімі шпіёнамі і многімі іншымі людзьмі, з'явамі і гэтак далей. Тое, што ён трапляе ў Венгрыю, гэтага мне дастаткова, каб зацікавіцца гэтым раманам. Ну і тое, што яго напісаў Томас Пінчан, якому ўжо як бы 87 гадоў. Мне хочацца паглядзець, ці можа яшчэ дзед у літаратуру ў такім узросце. Спадзяюся, што можа і не расчаруе. І апошняя катэгорыя – гэта кніга, якую я чытаю ў гэты момант, і кніга, якую я буду чытаць наступнай. І ў гэты момант я дачытваю раман Роберта Гейлбрейта, гэта Джоан Роўлінг пад псеўданімам, піша дэтэктывы. Я чытаю 4-ю кнігу з цыкла пра Кормарана Страйка, і кніга называецца «Lethal White». Па-руску яна выходзіла пад назвай «Смярцельная белізна». Я чытаю яе ў польскім перакладзе, у мяне польскія выданні, якія я ўзяла ў бібліятэцы. Я нядаўна дачытала 3-ю кнігу, бо калісьці даўно я пачынала чытаць 1-ю. У мяне даволі доўгая гісторыя знаёмства прыгодаў з гэтым цыклам. 1-ю кнігу я прачытала, і яна была такая, сярэдняя. Я бачыла, што Джоан Роўлінг сапраўды ўмее пісаць дэтэктывы, у яе гэта добра атрымліваецца, але чагосьці мне ў гэтай кнізе не хапіла. Потым я прачытала другую частку гэтага цыкла, і яна была проста неверагоднай. Я кусала сябе за локці, не разумела, чаму я пасля першай адразу не пачала чытаць другую, а прайшоў такі даволі працяглы час паміж імі, калі я ўсё ж такі вырашылася вярнуцца да гэтага цыкла. І потым я пачынала чытаць 3-ю, але я нават не памятаю, чаму я не працягнула яе чытаць. І вось нядаўна я зразумела, што я хачу нарэшце дачытаць цыкл да канца, таму што ўсе навокал ім захапляюцца. Яна піша наступную кніжку ўсё большую і большую за папярэднія.
мне хочацца далучыцца да гэтага свету. Таму я зноў пачала чытаць 3, прачытала яе цалкам, атрымала велізарную асалоду, зараз дачытваю 4, атрымліваю велізарную асалоду і буду чытаць 5 і наступнае, і спадзяюся, што буду працягваць атрымліваць велізарную асалоду. Тым больш, што там далей, чым далей, тым лепш, так прынамсі сцвярджаюць водгукі. Таму я паверу гэтым людзям і спадзяюся, што далей мяне Роўлінг таксама не расчаруе. Ну, а якую кнігу я буду чытаць далей, я нават не ведаю, гэта вельмі складаны выбар, таму што мяне чакае адпачынак, ужо зусім хутка я палечу ў Будапешт, з якога таксама буду вам записываць трошкі кантэнту, я спадзяюся, і для гэтага кантэнту мне трэба ўзяць з сабой беларускамоўную кнігу, таму што я хачу запісаць адтуль чытацкі дзённік, а я записываю чытацкія дзённікі толькі на тыя кнігі, якія выйшлі па-беларуску. І мне б хацелася, каб гэта быў невялікі твор, але разам з тым, каб ён быў захапляльны, каб там было шмат чаго, пра што можна расказаць, але каб гэта не расцягвалася на некалькі дзён, каб я не чытала гэты твор у чытацкім дзённіку месяц, забываючы, што я там расказвала ў самым пачатку, то бок патрэбен нейкі лаканічны твор. Магчыма, гэта будзе новая кніга прыгодаў Зінаіды Юр'еўны ад Камілы Цень, бо гэта такое, можна сказаць, у пэўнай ступені бяспечнае чытво. Я дакладна ведаю, што гэта будзе добра, бо гэтую кнігу я ўжо прачытала нават 2 разы, калі рэдагавала яе спачатку рукапіс, потым макет. І таму я ведаю, што там мне будзе пра што вам расказаць. Ну і вы любіце Зінаіду Юр'еўну, я спадзяюся, калі вы яшчэ не любіце Зінаіду Юр'еўну, то што вы робіце ў гэтым падкасці? А ну-ка, пайшлі чытаць Зінаіду Юр'еўну, каб таксама яе любіць і далучыцца да нашай секты сведкаў Зінаіды Юр'еўны. Вось такі мой загад вам у канцы падкаста. Так што, магчыма, вазьму з сабой невялічкую Зінаіду Юр'еўну, якую, магчыма, я прачытаю за дзень і давядзецца браць яшчэ штосьці, але зарыентуюся ўжо на месцы. Таму пакуль апошнія дні перад адпачынкам я жыву ў свеце Джоан Роўлінг, у яе дэтэктыўным свеце. А ў які свет я траплю далей, ці то ў свет крымінальнай серабранкі, які апісваецца ў творы Зінаіды Юр'еўны, крымінальнага парку 50-годдзя кастрычніка або крымінальнай ангарскай. Усё гэта ў новай кнізе ёсць. На сёння гэта ўсё. Спадзяюся, што гэтым выпускам я неяк трошкі вярнуся ў хвалю запісу падкастаў, таму што сапраўды было апошнім часам вельмі шмат працы і розных спраў, і не атрымлівалася запісваць так часта, як хацелася б. Часам і час быў, даруйце мне гэтую таўталогію, але не было проста сіл, каб патраціць гэты час на тое, каб падкаст запісаць, таму што ўсё ж такі мне не хочацца прыходзіць у гэты падкаст нейкай маральна спустошанай. Не ў нейкім дрэнным сэнсе, але сапраўды часам бываюць такія дні, калі ты проста ў працы пакінуў усе сілы, і апошняе, чаго табе б хацелася, гэта сядаць за мікрафон і нейкім безжыццёвым сумным голасам штосьці вам расказваць проста таму, што трэба запісаць выпуск падкаста. Я ўсё ж такі люблю дзяліцца з вамі эмоцыямі, сваімі эмоцыямі ад прачытанага, і часам можа быць нейкі эмацыйны складнік перавышае змястоўны, але мне здаецца, што гэта не заўжды дрэнна, бо ўсё ж такі вы слухаеце не агучаную энцыклапедыю, а агучаны чытацкі дзённік, можна сказаць і так, мой падкаст, у якім я расказваю пра тое, што чытаю я, якія думкі, эмоцыі я выношу з гэтых твораў і што гэтыя творы даюць мне і, магчыма, могуць даць і вам. Таму спадзяюся, адпачынак, які чакае мяне ўжо літаральна праз некалькі дзён, таксама дадасць мне гэтых сіл і энергіі для таго, каб працягваць, і мы з вамі далей будзем сустракацца як мага часцей. Прынамсі, патронаў на Патрыоне ў найбліжэйшы час чакаюць як мінімум 2 чытацкія дзённікі. Таму, калі вам гэта цікава, калі вы хочаце атрымліваць дадатковы кантэнт, які выходзіць не для ўсіх слухачоў, то запрашаю вас далучацца да Патрыона, спасылка ў апісанні да выпуска. Ну а таксама там вы можете знайсці усе магчымыя спосабы падтрымаць гэты падкаст, калі вы яго любіце і калі такім чынам вам таксама хочацца сказаць мне дзякуй. Або вы можете сказаць дзякуй словамі, гэтага будзе ўжо вельмі шмат, таму вельмі чакаю вашых каментарыяў і вашых водгукаў. Таксама можете подписываться на мой інстаграм, Наста, ніжняе падкрэсліванне, Беллит, усё вельмі проста. Пасты да кожнага выпуска падкаста з'яўляюцца там, таму ў каментарыях вы можете дзяліцца нейкімі сваімі думкамі, уражаннямі, пытаннямі адносна кожнага выпуска. Ну а на сёння гэта ўсё. З вами была Наста і падкаст Беллит. Да сустрэчы.
Яна скончыла записываць падкаст і з жахам падумала пра тое, што ўжо амаль 11, а заўтра ўставаць о 5 раніцы, каб ехаць на кніжны кірмаш у Беласток. Спадзяюся, што ў дзень, калі вы слухаеце гэты падкаст, вы паспалі дакладна лепш, чым гэтай ноччу пасплю я.